Ёсць. Добрый вечар. Сёння у нас можа быць не вельмі вялікі стрым. Я ўсё яшчэ прыхварэўшы і таму не ведаю, як пойдзе. Так? Што будзем рабіць? У нас ёсць The Forest, на якім даволі добра можна парубіць дрэвы, адпачнуць, таксама папужацца. Суседзяў, якія вар'яты канібалы. Плюс у нас яшчэ шмат таямніц у гульні. У мяне толькі пытанні пакуль узнікалі падчас гульні, і ніякіх адказаў няма. Ось. Паглядзім, паназіраем. Я зрабіў адзін выхад у папярэдні раз у пячору, паспрабаваў хоць штосьці даведацца ў ёй. На жаль, я толькі з'явілася яшчэ больш пытанняў. Мясцовыя, я так разумею, падзяляюцца на плямёны розныя, з рознымі магчымасцямі нават. Я дакладна не ўпэўнены, бо у папярэднюю ноч мы сустрэлі канібалаў, якія былі вышэй, чым астатнія, значна вышэй, чым астатнія. І яны яшчэ, ужо некаторых такіх бачылі, але яны мелі шэрую скуру, такую, типа, шэра-сінюю нават. Зараз гук нормально? Нормально. Нават шэра-сінюю скуру. Можа, варта ўвогуле базу сваю пераносіць, але не, пакуль мы гэтага дакладна не будзем рабіць. Трэба хоць тут абмацавацца, хоць нейкае бяспечнае месца сабе зрабіць. Адносна. Бо я не ўпэўнены, што будзе, калі я... Літаральна, пакуль мясцовыя не прабіваліся праз мой плот, а ніяк. Ну, то бок, у іх не было магчымасці. Мяне трошки пужае, што гэтыя штукі пры рэстарце гульні кожны раз з'яўляюцца проста каля маёго лагеру. Так, ну... О, не, палка, чакай, галіначка моя. Дзякуй вялікі. Так вось. Невядома, наколькі гэта, ну, бяспечна. То бок, нават калі я дабудую да канца вось тую ўсю халеру. Ці ёсць у гэтым сэнс? Я не ўпэўнены. Вось, але часовая база нам патрэбна у якім-небудзь выглядзе, нават у такім. Так, гэта у нас сюды ідуць. І мы дабудавалі гэта для камянёў у нас. Добра. Можна камяні тады збіраць, яшчэ больш набраць. Калі будзем пераязджаць, то можна будзе хоць часткова выкарыстоўваць тое, што у нас ёсць. Палкі яшчэ засталіся. Камяні. Яшчэ. Камяні. Чаму? Так, тут жа ж ёсць крафт на тое, што можна трымаць у сабе ў кішэні. Камянёў набраліся. Дзе мая халера гэтая, якая вазіць? Там, вось яна звонку засталася. Трошкі. Так, вось он мой уваход. З пасткай, якая... Надо трэба перарадзіць пастку. Гэта кожны раз выкарыстоўваецца палка. Не ідэальна, але хоць як. Добра. І перазаряджаем. На жаль, яна спрацоўвае нават на мяне. Гэта невялічкая праблема. Так, час у нас ёсць яшчэ, сонейка высока. Добра. Пайшлі. Вось, як у мяне справы? Адпачыў я добра. Выходныя прайшлі цудоўненька. Прыкладна вось як зараз у лесе без вар'ятаў. Окей. Даволі прыемна. Адзінае, што вось прыхварэў. Трохі я прастуду падчапіў. Каб не гэта, было бы цудоўненька. Так. У нас пакрыху скончваюцца дрэвы блізка да лагераў. Я бачу, там рухаюцца. Цэлы атрад. 3. Ну, нічога, нормально. Яны перасоўваюцца далей направо. Добра. Цікава, ці вельмі дапамагае моя броня гэта, якую я нарабіў. Узгадаць усе клавішы та ў гульне. Гэта. То яшчэ пытанне. Гэта трэба. Мы пакрыху набіраем яшчэ сабе брані, і гэта даволі добра. Я не ўпэўнены, наколькі яна эфектыўная, але значна лепей, чым нічога, я так разумею, таму што маё здароўе дагэтуль падало пры любой бойцы
з ворагамі маё здароўе ўлятала імгненна. Зараз жа, калі мы пачынаем бойку... так не будзе. Зараз жа, калі мы пачынаем бойку, мы звычайна выходзім з яе... Ха! Ха! Ну і ладно. Жыві давай. Ляці адсюль. Надеюсь, не мои соседи. Не тут. Добро. Трошки яшчэ голодная. А, наконт голодная. Ё-моё, иди сюды. Есть моя ежа. Ну, покинь это. Тебе это не потрібно. Палки я хутчэй за ўсё. А, не, я все яшчэ забираю. Трэба будзе паесці, бо даволі дрэнна. Мы яшчэ не даследуем тэрыторыю навокал, і гэта не вельмі дапамагае нам бы працягнуць даследаванне тэрыторыі. Бо гэта даволі шмат рэсурсаў. Амаль з усяго. Ежа, напрыклад. О, да, я даволі далёка пакінуў. Напрыклад, ежа, альбо тканіна, альбо яшчэ нейкія вяроўкі, напрыклад. Даволі карысна. Так што сядзець у сябе ў пячоры, гэта такое сабе. Ну, як у пячоры. Гэта сядзець у пячоры, это на прыгожым сонейкі. Далей ад іх звычайных шляхоў. Я не ўпэўнены, мне цікава, яны перасоўваюцца ў асноўным па лесе, альбо не, бо апошнія разы, чым далей я вырубаю лес, тым менш я іх бачу на адчыненай тэрыторыі. Можа, яны літаральна трымаюцца леса больш і баяцца высоўвацца. Ну, давай. Я ведаю, что ты стомлена. У нас есть трошки мяса гэтай чайкі. Нам бы яшчэ труса знайсці. Мне падаецца, мне патрэбна скура для нейкага мяшочка, і гэтыя мяшочкі, яны зараз вельмі карысныя будуць, бо я трошки больш рэчаў магу пераносіць тады. Мне падаецца, на гэта мы зараз назад і пойдзем, таму што ежа ўсё менш. О! Куды ляціш? Не ляці, не ляці. Не-не-не. А? Не трапіў. Ты... Оп! Трапіў. Ну і добра. Суседзі ў мяне там... Цяпер я? Ходзьце сюды. Я не памятаю. Гэта, па-моему, есці нельга. Пробуем? О! Это можно есть. Гэта і паядзім. Мне падаецца, у мяне быў мешочак з рэчамі. Ну, па тыпу, куды можна скласці гэта, так? Мы сабе зрабілі. Дзе ты мой? А, 8. Ось, цяпер можна ўзяць. І ці магу я сабраць сабе трошки? Вось. Заберам з сабою. Добра. О! Чакай. Ну, хто так бегае? Дай прицеліцца. Де ён? А, 8. Схаваўся. Я трапіў? Я трапіў. Маньячыла. Ё-моё. Там, ладно, не буду нават гэта каментаваць. Там неяк вельмі дзіўна асвежаванае мяса. Як яго так можна было скуру зняць. Так, скуры. А, у меня ж ёсць некалькі падвешаных. Так, у мяне трошечки ўжо ёсць. Заберем гэтыя дровы. Прыгожа. Надвор'е прыемнае. Не зусім спякотна. Я прогульню. В реальности тут капздец. Поехали. Едем назад додому. Наступные кроки наши. Мы подрыхтуемся. У нас уже дастаткова обороны. Ну, брони. У ідеалі... Удалося ж? Удалося. Падрыхтаваць трошки броні, бо мы у небяспецы даволі. Усё яшчэ ў небяспецы. У нас толькі палова там справа знізу на індыкатары, калі паглядзець, то можна пабачыць. У нас ёсць толькі палова такіх шэранькіх
рысачак. Нам патрэбна ўсе 10 у ідэале. Мы можам спакойна лезці ў нейкую пячору, я думаю. Увогуле трэба патрэніравацца ў бойцы, бо я, ну, пакуль так сабе. Я шмат здароўя страчваю кожны раз. Так. Ну і сабе хату адбудаваць. Можна зрабіць дзверы і тут. Што нам перашкаджае? Нам нішто не перашкаджае, правильно? Ось так. І тады... Так, ну ось так пабудуем. Гэта будзе яшчэ тут дзверы з гэтага боку. І апошняе. Так, няблага. Адзінае, што... Я не ўпэўнены, як яе зачыняць, калі яна звонку. Я магу тут? Ага, ну, не вельмі. Ну, будзем трымаць яе толькі для выхаду тады. Няхай будзе. Потому што не вельмі там атрымліваецца зачапіць месца. Яно, бачыце, тут стаіш, не адчыняецца, тут стаіш, не адчыняецца. Вось тут нідзе не адчыняецца. Але трэба знайсці вось так. І тут ёсць месца, у якім можна адчыніць. Цудоўна, так? Вельмі зручненька. Так, ну і гэта два. Не ўпэўнены, што мае сэнс рабіць поўную сцяну. Але назад яе рабіць, ну, поўна, вось, вяртацца і вось так апрацоўваць. Гэта літаральна тая ж самая дыстанцыя будзе. Таму можам варта ўсё ж такі да канца я проста дарабіць. Пум-пурум. Ежа. Поесці. Давайте наши ягоды, якія мы только тут сабралі, прытрымаем. О, рыба яшчэ высушаная. Давай-ка вось гэта. А як сушыць гэтае самае скуру? Ну яна так і працуе ўжо, не патрэбна яе сушыць. Так. Як ты, гульня, працуеш? Усяго тыдзень прайшоў, я ўжо ніхалера не памятаю. Так, вось рыба, яе можна з'есці. Добра, будзем па сабою трымаць. Ёсць свежае маленькае мяса. Гэта нам трэба агонь развесці. Давай. Дзякуй. Грошы пакідаем у касцяру. Кайфы. Вось он агонь ёсць. І як мне мяса гэтае пасмажыць? Вось. Чакайце, я жа рыбу ўжо. Яе можна пасмажыць тую, якую я пасушыў. Не, гэтага рабіць не будзем. Маленькія кавалачкі раскідаем. Іх зайдзем. Нешта ветер падняўся. Так, давайте яшчэ па мапе, што ў нас. Мы у ніжнім левым куце на поўдні. Каля нас недалёка ёсць пячора, якую я да канца не даследаваў, але я не ўпэўнены ў сваёй моцы да канца яе праглядзець, бо яна ўходзіць кудысьці глыбей. Мы нашлі там малюнкі Тіммі. То бок Тіммі быў як мінімум тут, недалёка ад нас. Ён там праходзіў. Пытанне, як ён там выжыў. Боже мой, я напужаўся гэтых цымбаляў. Всего пужаюся. Ось. Пытанне, як Тіммі, наш сын, ё-маё, купіць. Як ён перажыў гэтую сустрэчу. Апошні раз, калі мы сустракаліся з Тіммі, ён быў з гэтымі самымі. Не тая аргана. Яго забраў чалавек у чырвоным. Ну, не ў адзенні у сэнсе, а ён быццам быў у чырвонай фарбе. Чырвоны чалавек. Ось, ён яго кудысьці ўнёс. Гэта значыць, што яго не адразу забілі. Калі ён пакінуў малюнкі, то значыць, што Тіммі не памёр. Ну, дакладна. Ну, то бок некаторы час яго трымалі. І сярод яго малюнкаў ёсць вось гэта. Гэтае месца у лесе ёсць такая па тыпу як варонка. Дайце пагляджу, ці ёсць яна ў мяне на мапе. Я, падаецца, абышоў яе.
Не, мне падаецца, у мяне на мапе зараз яе няма. Яна прыкладна на поўдзень ад нас, прыкладна ў цэнтры мапы. Ну, на поўдзень, на поўнач. Якую я скокнуў, так, яна здаравенная. Ну, альбо гэта нешта іншае, ну, нічога іншага я сабе ўявіць не магу. Это вельмі такі бачны, ну, як сімвал. То бок, хутчэй за ўсё, і там ёсць яшчэ малюнкі ад яго. А не, у мяне ёсць толькі мапа пячоры. А, не, гэта не тое. Маніфест пасажыраў. Не, гэта таксама не тое. Ну, тады атрымліваецца, што так, у мяне толькі гэты малюнак, і гэта можа наш наступны крок. Адзінае месца, дзе можна нейкія апошнія сляды Тімі. Гэта даволі далёка, і, ну, скажем так, я амаль памёр, пакуль хадзіў туды-сюды. Вось, таму я бы лепей не рызыкаваў, пакуль я не буду гатовы. Можна паэксперыментаваць і паспрабаваць забрацца яшчэ глыбей у пячору, якая на поўнач ад нас. Вось, гэта таксама варыянт. Стрым можа сёння, я ўжо гаварыў гэта ў пачатку, але я буду паўтарацца. Я думаю, што можа ён сёння будзе не вельмі доўгі, бо я не вельмі ўсё яшчэ не поўнасцю ачуняў, мне ўсё яшчэ хварэю. Гаварыць не вельмі прыемна, і плюс яшчэ, ну, галава пачынае баліць, калі доўга сяджу, размаўляю. Вось, так што паглядзім. Па крыху, я спадзяюся, нас не сажруць. Неблагая ідэя было бы захавацца, але я малайчына, як звычайна, забываюся зрабіць гэта. Мы з апошняга што даведаліся яшчэ, што мясцовыя канібалы вельмі добра лазяць па дрэвах. Яны перасоўваюцца па дрэвах амаль з такой жа хуткасцю, як і па зямлі, а на зямлі яны вельмі хуткія. І гэта не зусім нармальна. Гэта значыць, ну, я не ўпэўнены дакладна тады, дзе яны жывуць. Дагэтуль моя версія была, што яны жывуць, я не магу разглядзець. Это, мне падаецца, якія можна есці, так? Возьмем. Так. Забрали. Будем есці іх, калі што. О, тут яшчэ ёсць. Вось. І калі яны жывуць... Я думаў, што яны жывуць усе ў пячорах. Таму што яны адтуль выбіраюць... Я думаў, што яны выбіраюцца адтуль на паляванне па начах. Альбо некаторыя днём. Падаецца, я раблю дрэнную рэч. Зараз. Трэба да лагеру, можа, ісці. Мне падаецца, трэба ісці да лагеру абараніцца. Лепей сэкономіць сваю энергію. Ведаеце, што берем просто палкі і вяртаемся. Нахер. Я ўжо чую. Нахер, пабеглі. Хварэцца на такую спеку. Ёсць плюсы. Калі у нядзелю была даволі нармальная тэмпература, але у мяне у самого была тэмпература. І зараз, калі тэмпература паднялася навокал, а моя знізілася, я не адчуў ніякай розніцы. Ну, для мяне такая ж тэмпература зараз, як і была дагэтуль. Ведаеце, якой карысны баг для мяне ёсць? Вось калі глядзіш скрозь непабудаваную сцяну, можна лепей бачыць, што там адбываецца. Побачыш, калі хтосьці ідзе. Отак. Усё. Усё, што мы бачым. Нічога няма. Дык ось. Адчуваецца неблага, я скажу. У меня не было высокай тэмпературы і, ну, нічога такога. Я не настолькі суперхворы быў. Ну, ось, але я так, это, можа, яшчэ працягнецца, я буду пакрыху хварэць, можа, яшчэ паўтыдня, можа, тыдзень. Ось. Плачунюю. Ну, што вы, сёння вырашылі не прыходзіць, так? Хопіць на сёння. Ну, добра. У нас там ежа ёсць на вогнішчы дзесьці. Я вогнішча лепей, можа, распаліваць не буду. Бо, мне падаецца, яны прыходзяць... Я думаў, што яны баяцца агню. Зараз я не ўпэўнены. Мне падаецца, яны яго ніхера не баяцца.
Ага, то бок калі кавалак мяса вось самы-самы свежы, то ён больш дае энергію. Ну, больш вяртае, калі ты яго толькі-толькі пасмажыў. Да гэтага ён ужо такі сабе падае. Няма сэнсу іх трымаць на агні. Што, сёння ніхто не прыйдзе? Яшчэ якая праблема? Это пастка не спрацавала, калі я апошні раз змагаўся. Нічога не адбылося. Гэта трошки праблема, таму што я разлічваў, што пасткі будуць, ну, хоць трошки мне дапамагаць. Яна дагэтуль не зрабіла нічога. Яна спрацавала адзін раз, калі вораг скокнуў наадварот, бежаў у абратным напрамку, на адваротным напрамку, і яму было просто пофіг. Бок яны абавязкова павінны прыйсці з гэтага боку вось сюды. Цікава, ці ёсць яшчэ пастка. Ну, трэба паспрабаваць розныя пасткі. Трэба паэксперыментаваць трошки. Пакуль чакаем ночы. Пройдзе. Я их не чую, дзіўна. Это, мне падаецца, першая з многіх, ну, можа, першая нават, можа, другая ноч, калі яны не прыйшлі. Ну, можа, акрамя сама першы. Там апошнія, можа, 5 начэй яны стабільна прыходзілі. Няўжо мне далі адпачынак? Просто плод дабудаваць я ўсё роўно жадаю, таму што нахер іх. А вось. Чайка адпачывае. Давай, адпачывай. Зараз тут прыйдуць сябры мае. Усяму кап здам. Можа, рэальна іх прыцягвае святло? Можа, яны бачаць яго вельмі далёка і бягуць на яго? Я спадзяваўся, што гэта іх адпудзіць. Ну, але сярод іх ёсць гэтае самае. Яны быццам бы кідаюць агонь. Ёсць там парачка такіх. Але мы іх усяго дваіх сустрэлі. Дагэтуль мы не бачылі, каб яны карысталіся агнём увогуле. З-за таго, што яны жывуць у пячорах, агонь... Ну, дзіўна. Не, яны выкарыстоўваюць агонь у пячоры. Мы бачылі гэта таксама. То бок яны карыстаючы агня яны не вельмі баяцца. Цікава, што будзе больш эфектыўна гэтае кап'ё, гэта дзіда. Альбо моя булава цудоўная, якую я забраў у іх. І што гэта галава з рукамі прывязанымі. Не пытайце, чаму гэта эфектыўна. Ту-ру-ту-ту. Чакаем. Падаецца, будзе спакойная ноч. Можна нават у хату пайсці. Пайшлі ў хату. Так, у мяне ёсць... Можна захавацца? Такая справа. І у мяне ёсць скура труса. Што я з ёй магу зрабіць? Мне не хапае для... Мне вяровак не хапае. З раніцы мы займемся тым, што будзем шукаць вяроўкі. Мы пойдзем даследаваць тэрыторыю. Вяроўкі... Я памятаю апошні раз. Самыя першыя вяроўкі ў самым пачатку я знайшоў у лагеры, які быў каля месца, дзе мы высадзіліся і першы лагер разбілі. Ён на ўсход ад нас. Поўнач-усход, прыкладна той напрамак, калі можна паглядзець, там унізе ёсць невялічкае возера такое. Вось каля яго. І я там набраўся вяровак. Там план такі, ідзем туды і набіраемся вяровак. Можа, там яшчэ ёсць. Таму што мне падаецца, я не ўсё сабраў. Так. Ежа. Давайте, можа... А я магу іх? З чым іх можна аб'яднаць? Ні з чым? Дзіўна. О, яны зусім не шмат вяртаюць. Неблагі перакус, але для таго, каб вяртаць энергію, але для таго, каб вяртаць больш, ну, нашага голаду восстановіць, не падыходзіць. Трэба лепей мяса знайсці. У нас там есть высушаны кролик амаль, але я думаю яго прытрымаць. Так, мне падаецца, он ужо гатовы. А не, ўсё яшчэ... так, ён высушаны. Есть рыба. Давайте рыбу з'едзем. Ты што, ты біцца ёй сабраўся? Ты нормальны?
Што з ёй ты будзеш рабіць? А, вось, з'есці. Усё добра. З'елі. То бок рыбу можна ўзяць і біць ёй. Пры гэтым яна выкарыстоўвае як па тыпу нож. Перагорнуты такі. Абратным хватам. Адбіты. Мне падаецца, наш герой вельмі падыходзіць пад мясцовасць. Ён такі ж адбіты, як і мясцовыя. Ён такі адразу, ага, кандэлябр з костак, ідэальна. Я адаптаваўся. Окей. Я спадзяюся, гэтыя хлопцы не падрыхтоўваюць нейкі напад на наступны тыдзень. Таму што нешта ціха не нападаюць. Так, я палкі расклаў там. Калі што забярэм. Мяса яшчэ ў нас засталося свежае. Мы яго не прыгатавалі. І ладно. Так, ну так, нам атрымліваць толькі вяроўкі патрэбны. Што яшчэ з этого магу зрабіць? Для стрэл сабе калчан, але гэта не падыдзе. З вяровак у нас шмат варыянтаў. Мы можам зрабіць сабе мяшок для камней, але мне трэба кабаноў дзесьці дзікавых тут знайсці. Дзе яны ўвогуле тут могуць быць. Так. Ну, я бачу, самае карыснае зараз гэта для палак і для камяняў зрабіць сабе два мяшкі. Каб можна было больш збіраць, таму што ў нас скончваецца месца ў інвентары імгненна проста. Мы нават сабой нейкую значную колькасць палак сабраць проста немагчыма без гэтага. Нягледзячы на тое, што зараз у мяне іх нармальная такая колькасць. Зараз. Вось. Гэта самая вялікая колькасць за ўвесь час, якую я сабраў. Але ўсё, што патрабуе будаўніцтва, яно займаеш да халеры. Яшчэ ёсць план пабудаваць гэта самае знак сос паставіць, каб нас маглі знайсці і выратаваць пры магчымасці. Это будзе карысна. Тут нічога такога, што можна пабудаваць, чтобы дапамагала нам у бойцы, ну, то каб вельмі моцна неяк. Так. Ложак. А ці карысна ён? Ён што-небудзь дае? Ага. Не, давайте... Не, нахрен яго. Не-не-не, прыбяры яго. Ложак, стол. Гэта ўсё прыгожванне, я так разумею. Было бы неблаго так-то сваю базу пабудаваць, упрыгожыць там ўсё гэта. Але ж не. Пастка для кролікаў. Неблага. Для абароны. Deadfall Trap. Што ты робіш? Як ты працуеш увогуле? Яна велізарная і зверху, я так разумею, яна падтрымліваецца і проста накрывае зверху? То бок, калі выбіць пад імі апору, яна ўпадзе і прыдавіць? Як я павінен яе актываваць? Акрабатычным прыколам нейкім? Незразумела. Вось гэтая моя пастка дзень народзінаў. Вось гэта мне больш зразумела. Так і сказано. Камяні на вяроўцы. А, вось яна. А у тебе ёсць за што? Як ты чапляешься? Я просто разумею яе канцэпт, але яна нейкая дзіўная. Можа, яе трэба сярод дрэваў увешаць? Я магу слуп нейкі пабудаваць, да яе? О, вось гэта даволі проста. Падчапіць ворага, ну, ўсё тут відавочна. Наступіў вораг у гэта, падчапіўся, павіс. Я магу заняцца астатнімі, але калі яны могуць выпутацца з яе раней ці пазней, яна мне не дапаможа. Так, абарончая. Вось гэта што? Як ты? Ага, на сцяну. Ага. Мае сэнс. Каб яны, ну... Давайте-ка прычэпнем на тую штуку. Толькі палак на яе спатрэбіцца, так разумею. Да халеры. Палак і камней. Не, давайте спачатку сабе пабудуем нармальныя умовы. Яшчэ што мне падабаецца, ну, я дагэтуль думаў. Вітаю, доктор Грун. Пакуль не страшна. Сёння ноччу яны чамусьці не прыйшлі здзіўлення, таму ўсё даволі добра. Я думаў, што зараз пачнецца хорар. Але не, у мяне ўсё ў парадку. І зараз я раблю проста планы на наступныя крокі.
Ёсць яшчэ, я бачу, прыстань, небольшы плот, і нават можна сабе хату пабудаваць на вадзе. У яе ёсць адзін плюс. Я не ведаю пакуль аніякай пагрозы, якая магла бы пагражаць мне на плыце. Ну, то бок я там магу знаходзіцца на вадзе колькі заўгодна. Таму што ўсе з іх пакуль не вельмі выглядаюць так, што яны жадаюць ісці ў ваду. О, господи. Сентимент адпраўляецца 2500. Вітаю, вулчара. Коста хопіць на хату. Я думаю, што асноўны мой... Бляха, я пачынаю пужацца ўжо усяго. Чайка праляцела. Я думаю, што я косткі буду выкарыстоўваць зараз на браню. То бок усё... Да што вы будете рабіць? На пентимент адпраўляецца 9500, дзякуй. Я думаю, што я буду выкарыстоўваць косткі на браню. Усё, вось уся моя думка. Таму што браня... Гэта даволі просты абмен. Адзін вораг поўнасцю, ну, цалкам, калі яго кінуць на мой касцёр, я атрымліваю прыкладна нешта там 5-6 костак, так? Гэтыя 5-6 костак уходзяць мне на браню. Мне на браню патрэбна на адзін кавалак 6 костак. То бок, каб адзін кавалак атрымаць, мне патрэбна адзін чалавек. Каб сабраць 10 кавалкаў брані, то бок поўнасцю ўсю браню, мне патрэбна 10 чалавек. Ты падкупіла ваўчару? Чым? Так, ну, Сонейка амаль выйшла. Што мы робім зараз? Як толькі выходзіць Сонейка, мы ідзем, у нас ёсць запасы ежы, мы пойдзем здабудзем вяроўкі сабе у недалёкае паселішча. Дзесьці... О! Ось і Сонейка. Добра, можна прыбіраць наш. Памяняла балы аднаго стрімера на другого. Окей, добра, дамовіліся. У нас можна рабіць гэтую самую біржу поінтаў канала сярод стрімераў. Было бы ідэальна ўвогуле. На жаль, адсутнічае любая магчымасць вам дарыць поінты. Тое, што я вяртаю вам поінты, калі нешта пайшло не так, гэта моя магчымасць адмовіцца ад узнагароды. То бок вы бярэце ўзнагароду, калі яна яшчэ ёсць у мяне ў спісе, я не выдаліў, не пацвердзіў. Я магу яе адмяніць, і тады поінты вам вяртаюцца. Ось. Гэта адзінае. Я не магу вам проста іх падарыць. Калі бы такая магчымасць была, то мне ёсць некалькі крутых думак на гэтую тэму, але гэта ўсё тэхнічна нерэалізуема. Акрамя таго, каб заводзіць свае асабіста нейкія поінты, якія будуць канвертавацца. Па тыпу вы закидываеце іх, вам бот можа сказаць, колькі у вас касета, фотаграфіі. Мы же тут былі. Фото гэтай лодкі. Не разумею. Мы же ўжо былі, чаму іх тут не было раней. У касеце. Касета 2. А, не, мне падаецца, проста я памёр пасля таго. Так. Мне было 2 касеты. Так, толькі музыка. Яшчэ я хаджу і жалюся. Банк забараніў мне рабіць пералічэнне на карысць арганізацыям, што адказваюць паслугі па арганізацыі азартных гульняў на грошай. Я аднёс да гэтай катэгорыі Twitch. Што? Што за вар'яцтва? У сэнсе? Не, ну, па тыпу... Не, вядома, ёсць заўсёды варыянты, ну, гэты самы. Я не ведаю, па тыпу, калі ты закінеш грошы на, напрыклад, кофе, я магу табе падарыць падпіску. Ну, так-то. Ну, адзін да аднаго. Просто абмен. Ось, тэарэтычна. Я б не хацеў гэта аўтаматычна рабіць для шмат людзей. Ну, ўжо аўтаматызаваць неяк, бо я не стану гэтым займацца. Ось. Але, ну, гэта нейкае вар'яцтва. Twitch ні халера не азартная штука. Не, я згодны, я зрабіў чанел поінтамі трошки азартнымі, но але гэта ў гэтым быў сэнс. І гэта ўсё роўна фантики. А? Окей, это был я. Так, давайте лайкер гэта праверым зноў. Мы сабралі ўжо 2 вяроўкі, гэта добра. Можа нават зараз давайте скрафтим. Так, ты, што яшчэ? Не, это не патрэбна. Тканіна, вось. І...
Раз, два, три. Яшчэ одна вяроўка. Ёсць. У нас ёсць... О, цудоўна. Мы можем зараз збіраць больш палак. Прагрэс. Прагрэс, вау. Просто больш палак сабраць. Воу. Понеслася. Колькі іх там? 14. Уи, понеслася. Давай, збірай. Усё. Пылесось. Вы бачыце, не магу чытаць чант. Я вельмі заняты. У мяне толькі што гульня апгрэйднулася ў 2 разы. Задзяўбала гэтыя палкі, галінкі цягаць. Ага, ось яе максимум. Колькі гэта? 20 палак. Цудоўна, ну, 20 нормально. А то было нешта по типу 6. Ось. Ну, і тое, што я гавару, по типу, я магу абменьваць адзін да аднаго і дарыць назад падпіску, ну, выкарыстоўваю проста свае грошы, і такім чынам будзе адбывацца абмен. Але я гаварую, гэта по типу разовая, можа, там, ну, пару разоў я бы так зрабіў, а бясконца так рабіць, ну, не, я бы не займаўся, выбачаюся, але гэта, ну, шмат. Вось, калі я не знайду нейкага чына, як нейкім чынам гэта аўтаматызаваць, як я ўжо сказаў. А, я не могу больше за нейкую колькасць, пэўную колькасць адзення насіць. Добра. О, яшчэ вяровачка. А, так. Дынаміт. Зноў сімбаль дынаміта. І гэта будзе весці ў пячоры. А, не падабаецца. Цікава, ці ўсе вяроўкі я магу збіраць? Не, не ўсе. Давайте забираемся на которую. О, еще можно чинить. Добро. Давайте поднимемся и поглядим. І што я меў на ўвазе? Ну, можа, я не вельмі ўдала распавёў. Што я меў на ўвазе, гэта можна закідваць грошы мне на кофі, які час ад часу рэкламу дае на канале. І я магу за гэта набываць падпіску. Адзіны мінус, ну, гэта што гэта літаральна проста абмен адзін да аднаго. То бок, ну, я нічога з гэтага не атрымліваю. Абсалютна. Таму што вось колькі дадзіце, столькі я закіну. Ось, але гэта, ну, можа даваць падпіску. Ось. У Твіча ўвогуле, я не ведаю, я гаварыў, не распавядаў, адсюль не тое, каб шмат бачна, я так скажу. У Твіча вельмі дзіўная палітыка наконт грошай. Не ведаю, можа, вы ўжо чулі, хтосьці скардзіўся, але падаецца, ну, па тыпу, вось чалавек, ты чалавеку заданаціў, па тыпу, 5 даляраў, ну, то бок, узяў падпіску. Ты атрымаў нейкі бонус, і чалавек атрымаў гэтыя 5 даляраў. Ну, можа, трошкі менш, так? Насамрэч, любая падпіска у любога стрымера, па-першае, ёсць першы крок. І гэта ў правілах Твіча. Твіч забірае палову ад любога, ну, ад любой падпіскі. То бок 2,5 даляра ён забірае проста па дэфолту. Іх проста яны нават і блізка не лічацца частка, якая належыць стрымеру. Але пасля гэтага накладваецца яшчэ нейкая унутраная твічоўская магія, пасля якой гэтыя 2,5 даляра, якія павінны трапіць да стрымера, зніжаюцца. Яны залежаць ад вашага рэгіёна, ад настрою Твіча, ад пазіцыі месяца, шмат ад чаго, карацей, невядома. І Твіч ніяк зусім не празрысты наконт гэтага. Калі шукаць і размаўляць там з людзьмі, то выясняецца, што ніхто не ведае. Дык вось, у выніку, напрыклад, з Беларусі альбо з Польшы адна данатная падпіска атрымліваецца 30-60 цэнтаў, прыклад. То бок з... О, якая прыгожая штука. З 5 даляраў. Вось такая канвертацыя. І з 5 даляраў гэта проста 30-60 становіцца. Я паспрабую віртуальную карту ў іншым банку завесці. Галоўнае, каб гэта не аказвалася агульнабеларускім. Я не спецыяліст, але ж мяне амаль упэўнілі за апошнія дні, што рэвалют у паездцы гэта і адбылося, што рэвалют проста чмурэнная тэма. І, карацей, усе карыстайцеся рэвалютам. І не думайце, не здавайце пытанняў, проста карыстайцеся рэвалютам. Так што я не ведаю. Мяне празамбавалі, я з вамі ўжо дзялюся. Вітаю, Локі. Там не адзін? У сэнсе, што не адзін?
Так, слушайте, у меня довольно неблагий стан у персонажа. Можно паспрабаваць рызыкнуць адправіцца да той пячоры велізарнай, даследаваць паспрабаваць яе ўсё яшчэ. У нас вяровак шмат. А што мы зможам іх нарабіць яшчэ? А, мне кабана трэба знайсці для наступнага, для гэтых, для камянёў мяшка. Я вяртаюся да лагеру, дарублю дровы, можа прачакаю яшчэ адну ноч і адпраўлюся далёка на поўнач да той варонкі, якую мы бачылі папярэдні раз. Нешта каля гэтага ўзбярэжжа амаль нічога няма, то бок чым бліжэй ты, чым далей ты ўходзіш у лес, тым больш ты зможаш знайсці. Лекавыя зёлкі шукаць. А я не вельмі пакуль зразумеў. Ну, там ёсць у мяне ёсць нейкія алоэ ёсць. Гэта як асноўнае, я выкарыстаў іх у самым пачатку гульні, я знайшоў пачку алоэ. І на гэтым скончылася. Чакайце-ка, дзе гэта? Што палку гэтую бачыў? А, вось яна стаіць. Яна накіравана ў маім напрамку. І ззаду нічога няма, альбо пячора ёсць. Так, пячора тут, это просто абаронная пячора. Яны ставяць свае гэтыя сімвалы, каля месца, якія ждаюць абараніць. А чаму рэвалют крутыя? А то я, напрыклад, не хачу заводзіць, таму што яны там закрыюць рахунак, здаецца, могуць лёгка. Я не ведаю, наконт закрываць. Гэта рэкамендацыі людзей, якія не з Беларусі. Ні адзін чалавек з іх не з Беларусі, ні з Расіі, ні з Украіны. Таму для нас гэта можа не накладацца на нашу рэальнасць аніяк, тое, што яны гавораць. Вось. Але асноўны поінт, што у вас у банку канвертацыя, валюты у Беларусі плюс-мінус неблагая, скажу так, у банкаў. Але ўсё роўна гэта такое сабе. Вось, калі вы проста аплачваеце штосьці. Дык вот рэвалют, у яго ёсць падпіска, па тыпу як у аккаунта. Але глобальна вы закідваеце грошы на рэвалют, то бок у той валюце, якую вы выкарыстоўваеце, напрыклад, злотай, калі вы ў Польшчы. Вось, я не ўпэўнены, наколькі добра гэта з... Опа. Не ўпэўнены, наколькі... Вось яны, шэрыя. Шэрыя нізкія. Гэта... Ну, ходь сюды. Отдавай свои зубы. Отойди. Так. Оп. Броня працуе просто ачмурэнна. Так. Яны адышлі, так. Мы адвязем наши дровы ў лагер і збярэм трупы. Нам патрэбна ўзмацненне броні. Пакуль што гэта самы лёгкі спосаб зрабіць сабе новую броню. Так вось, вы ў сваёй валюце, напрыклад, злоты, адзін к аднаму пералічваеце грошы на валюту, так, са сваёй карткі. Можа, плаціце нейкую пеню, я не ўпэўнены наконт гэтага. Мне гаварылі, што проста вось, у той жа валюце ніякая канвертацыя не адбываецца. Таму што так-то канвертацыя, такая б'е непрыемна. Вось. І потым вы аплачваеце ў рэвалюта, канверсія валют адбываецца, яна не каштуе ніколькі. Няма проста, наверх грошай вы наверх не плаціце ніякіх. І ўсё, вы эканоміце грошы на тым, што вы робіце транзакцыі ў розных валютах. Гэта вельмі карысна пры пакупках у інтэрнэце, мне падаецца. Гэта, калі што, разумееце, я не рэкламую рэвалют, гэта словы маіх сяброў. Яны зноў жа не ў Беларусі, і таму іх словы могуць быць, па тыпу, у іх рэальнасці яны жывуць трошкі ў сваёй рэальнасці. В этом няма нічога дрэннага, проста, трэба разумець. Кантэкст у іх трошкі іншы. Так, хоць гэту адбудавалі, давайте пойдзем забярем цела вар'ятаў. Вось, наконт зачынення рахунка не магу нічога сказаць. Так, мне здаецца, што гэта мы, ляснуты новы сусед, да пераезду якога ўсё было добра. Тут павешаныя людзі, забітыя, расчленёныя паўсюль. Па тыпу, камон, я тут упісваюся даволі добра. Я як свой тут.
У чатах толькі і бачу, што прыходзяць лісты, каб даказалі, што побыт ёсць. Іначай трэба кожны месяц ім пісаць, што яшчэ чакаю побыт, і яны на месяц падаўжаюць толькі. Мне падавалася, гэта прыкалдэ з Сантандерам, не? Альбо Сантандер там увогуле не адчыняе, гэта пра польскі чат. Я не ўпэўнены на контрвалюта. Я нават амаль упэўнены, ну, я нават жадаю, што паспрабаваць скарыстацца, таму што, ну, калі пакупкі... Усё ж такі польскі злоты, ён... Калі ты купляеш нешта ў еўра, гэта адразу грошкі ўходзяць. Ось так сама такое чуў пра валюту. Магчыма. Гэта літаральна. Я дагэтуль нават не думаў о том, што мне патрэбен... куды я прыехаў раней. Я дагэтуль не думаў, што мне можа быць патрэбна, там што, ну навошта. Так. Вар'яты вы дзе? Там адзін я бачу. А я забіў 3, правильно? Альбо адзін уцёк. Можа, жывы быў. Так, ты... не камень. Вяртай камень. Оу! Эй! Вяртайся! Мне падавалася, я мог цела сабраць. Блин, толькі не гавары мне, што ты ўсё. Ну-ка. Усё, я выправіў. Я падняў, і яно зламалася ў адваротны бок. Нормально. Я пачынаю. Я ўсё адрамантаваў, усё на месцы. Няма было за што бянтэжыцца. Мне падавалася, і мне такое адчуванне, што я дакладна бачыў, як можна трупы катаць у гэтай штукі. Вось, усё, бачу. Важды. Так, 2 ёсць. 3, ты дзе? Няўжо ўсё ж такі ён быў жывы? Ён збег. Ну так, толькі 2. Броня? Мы на ўсю бойку не патрацілі ні аднаго кавалка броні. Гэтыя 2, гэта 2 кавалка броні. Так што мы ідзем у плюс даволі моцна. Такая сабе у нас топавозка. Ну, любіць палётаць. Незвычайная. Мы ўвогуле, мы самі, паглядзіце на нас, у нас усё ў костках, мы самі вар'яты. Калі што, давайте паглядзім. Можа, ёсць магчымасць, што у нас ёсць балты для арбалета? Цікава. Мне цікава, ці можам зрабіць нейкую... З костак, што нам патрэбна для брані з костак? Просто тканіну і... А так? Я просто шукаю, можа, хоць нейкую броню. Мы з тканіны можам вяроўкі зрабіць. У нас 105... у нас 105 тканіны, мы можам нормальны вярок панарабіць. Там няма за што бянтэжыцца. Так. Цёплы касцюм. Так, ну добра. Мне для маёй нейкай мікса для здароўя мне патрэбна алоэ. І алоэ ў мяне не хапае, я не ведаю нават яго дзе здабыць, як оно выглядае. Подписчиков забираю? Ну так, у меня тут покрыху. Тяжкая гэта праца, я скажу так. Ну, давайте тут припаркуемся. Отчиняйся. Ты пойдешь со мною. Отпочивай. Новые палки тут поскладываем. І гэта ўсё, так? Зараз тады пабудуем канструкцыю, каб больш палак трымаць, бо спатрэбіцца. Мы ўжо можам значна больш іх насіць, і гэта не такая праблема. Гэта было вар'яцтвам пакрыў. Опа. Люб. Усё, запалілі іх. Ну, добра. Хутка згараць. Так. Это у нас для палак. Давайте яшчэ больш вялікую вось тут пабудуем. Дзе? Адкуль? Нікога не бачу. Мы хутчэй за ўсё так. Сонейка ўжо пакрыху скончваецца і дзень заходзіць. Мы дачакаемся ночы, перажывем ноч.
і пойдзем з раніцы да той варонкі. Будзем правяраць, што дакладна там яна хавае. З этой бронёй я сябе значна больш упэўнена адчуваю, потому што дагэтуль любая бойка, і я быў амаль мёртвы. Нават адзін вораг гэта была праблема. Так, адзіная праблема, і гэта я не за гэтую ноч амаль ежу ўсю страціў. Так, косткі. Косткі. Дайте мне момент, зараз паведамленне выключу, выключу. Добра. Так, ну што, у нас ёсць... яшчэ одна костка. Добра. Так, я хацеў зрабіць сабе месца, у якім я буду трымаць больш палак. Будзе маё сховішча для палачак. Ты і ось павелічаны памер, так? Во, добра. Ось такім ужо... Мы старые пакінем на месцы, потому што чаму не? Я не памятаю, колькі гэта трымае, але я упэўнены, што значна больш. І для костак было яшчэ спецыяльнае сховішча, што само па сабе вар'яцтва, але ўжо, ну, раз уж такое пайшло. Ага, і яго змяніць нельга. Давайте так. Чаму я так шмат патрабую ты? Нам жа просто косткі скласці, розніца. Ну ладно. Яшчэ сабе палачак здабудзем. О, не ўлятай. Добра, ёсць адна. Мяне пужае тое, што гэтыя штукі з'яўляюцца самі па сабе. Мы нічога ніяк на гэта не плываем. О, у нас нават напоі скончыў. Месца для напою кончылася. Оу, яно зніжае маю энергію. Халера. Давайте запалим тады. Поедем. Трэба больш галінак, каб захаваць больш галінак. Так, я скажу, што мне не вельмі падабаецца цыкл гульнявы ў гульне, то бок я зараз зацікаўлены ў сюжэце. Мне не ну, я не вельмі мне падабаецца ідэя будавання базы, але неяк трошки я адчуваю сябе незручна у гульне. Ось, тым больш, што скажем так, я не з тых людзей, хто любіць будаваць штосьці з костак кагосьці, разумееце? Ну, а тут я так разумею, што гэта будзе часткай крафту самого. Так, пачакайце-ка, я косткі... Так, я костак эту штуку збяру. Так, магу карыстацца. Ось, мне цікава, што адбываецца. Мне шмат пытанняў. Я пакуль на вось гэтай загадкі, на... непаразуменне падзей якраз таки трымаюсь, моя зацікаўленасць у асноўным трымаецца. Пакуль што я не атрымліваю ніякіх адказаў, гульня толькі іх накідваю. Я так разумею, ёсць яшчэ больш таго, чаго я просто не ведаю яшчэ. Так, эту штуку мы можам разнесці? Не магу. Там у наладах трэба выключаць. База з костак. Так, мне падаецца там... Я не здзіўлюся, калі тут ёсць сцяна з костак. Давайте, ось. Давай, гульня, здзіві мяне. Здзіві мяне, скажы, ось. Ёсць. Гэта не сцяна, гэта невялічкі забор, такой плот, невялічкі. Але, ўсё ж такі. Не, вядома, да стула з костак і да кандылябра, ладно, ўжо лампы, кандылябра з костак, вось гэта. Это, я не ведаю, это капздец. Это ўжо зусім вар'яцтва. Ось, я скажу, што, ну, я ўсё яшчэ зацікаўлены, і мне цікава паглядзець другую частку, таму што мне там крафт трошки спадабаўся. Ну, як ён выглядаў, я літаральна паглядзеў 2 хвіліны, такі, так, ось гэта круто. Даўно не было мне цікава, тупо за крафта. Таму што мне падаецца, калі ў гульне такога плана няма ідэі і гісторыі, дзеля чаго ты гэта робіш, то сэнсу ўвогуле паглыбляцца ў такое, ну, такое сабе. Не, вядома, калі вам падабаецца працэс сам, ну, будаўніцтва базы і выжывання, то цудоўна. Ось, просто мяне ўжо ў пэўны момант гэта задзябло, і мне цікава. Скажу, The Long Dark, можа, выключэнне, рэдкае выключэнне з гэтага, таму што там сам працэс выжывання вельмі мае такое давячае на цябе адчуванне, дае, вельмі прыемнае. Так. Сонька заходзіць. Што мы робім? Мы зараз ядзім.
У нас... А, я развел огонь специально для того, каб паесці. Вельмі разумна. Гэта кінем. І невялічкі кавалак мяса яшчэ возьмем. Мне бы высушыць для майго пахода ежу. Адзінае, што я не ўлічыў. Нічога, без розніцы, мне падаецца, працягнем. Плюс у нас яшчэ ёсць трошкі гэтых самых ягод. Што іх паядзем. Там нельга аб'яднаць. Крафт. Чым тебе можна аб'яднаць? Молотаву зрабіць. Давайте зробім молотаву. У нас по краху скончваецца месца. Так, будзе некалькі молотавых. Што з тобой можна зрабіць? Нічого карыснага пакуль. Мне нішто з гэтага не купіць. Палепшэнне зброі. Давайте палепшым нашу. Мне падаецца, моя секера насамрэч самая лепшая зброя зараз. Зубы дадаць. Добра. Учыць як нармальна, абсалютна адэкватна, не вар'яцкая штука. Дадаем зубы, просто прыкалацілі да... А, яно прыбрала мои пер'я, якія туды... А, не, пер'я на месцы, усё добра. Ну, глядзіце, вось зараз сякера, і на ней просто воткнутыя зубы. Ну, камон. Это выглядае зусім па-вар'яцкі. Так, больш моцы. Так, наша ежа тут гатавалася. Оп. Я так разумею, што мы так-то мы можам прапусціць усю ноч, просто адпачыўшы. Правильно? Давайте так і зробім. Угу. Ну, вось мы галодныя і ўначы. Цудоўна. І невядома, колькі да раніцы засталося. Цікава, нашы сябры прыйдуць зараз альбо не. Энергія ў нас ёсць, мы адпачыўшыя. Здароўе трошкі не максімум, але падыдзе. Можна з'есці... Давайте кролика. Едим. Цатруса нашего. Не хапает 2 палок для склада косток. Але косток мы с собой и так уже 15 носим. То бок мы их довольно шмат можем забирать. Что я забылся? Броню из косток зрабіць. Можно, в принципе, усе попасть сюда. Так. Раз. И все, костки скончились. Так, это апранаем, апранаем. Добра, у нас есть яшчэ 2 слоя броні. Это робіць іх 7. Я не ведаю, што змяняецца ад колькасці іх. По типу, ці больш яны блакуюць тады, калі гэта броня, ці... Ну, по типу, ты просто менш пашкоджанняў атрымліваеш, чым больш кавалкаў у цябе ёсць. Альбо яны працуюць як тое, што страціцца перад тым, як траціць тваё здароўе. Ось, то бок яны вытрымліваюць нейкія колькасць пашкоджанняў, потом яны адпадаюць гэтыя кавалкі. Не ўпэўнены. По інтэрфейсу так ты не скажаш увогуле. Што варыяты. Я іх не бачу. Так, чек, насамрэч мне патрэбна ежа. Оп. Пер'е. Дзе пяро? Я бачу, што летала. Ну ладно. Мы можем посмажыць сабе яшчэ трошечки чайкі. Пум-рум-пум-пум. Что за гук был? Что я могу рабіць з головой чайки? Біцца ёй. Ага. Окей. Ладно. Вельмі карысна. Так, арыентуемся. У тым напрамку знаходзіцца моя папярэдняя база. Вось, бачыце на мапе? Вось там далёка. Гэта не папярэдняя база, я нават проста паспрабаваў, мяне злавілі. Першы раз, калі я змагаўся з гэтымі пачварамі мясцовымі. Яны мяне злавілі і запіхнулі ў пячору. У гэтай пячоры я хоць і выбраўся з яе, але гэта было даволі далёка адсюль. Там жа я здабыў гэтую мапу і компас. Мне компас насамрэч павінен быць. Мой компас. Такую кнопку ён дастаецца. Я не... Альбо няма ў мяне ніякага компаса, я зараз яго сабе прыдумаў. Магчыма, я сабе яго прыдумаў. Так, наладаем.
Кіраванне... А, не, компас ёсць. Пачакайце-ка, ён у інвентары. Вось тут. Ага, вось он. Угу. Вот там. Ну так. То бок, кірунак туды гэта поўнач усход. І гэта літаральна... Ага, там далёка, куды заходзіць мапа, вось туды. Мне падаецца, тады гэтая варонка павінна быць вось у гэтым месцы прыкладна. Нам поўнач усход. Вось туды. І пойдзем. Компас, можеш, калі ласка, сысці. Угу, добра. Чаму шаек суп нельга зрабіць? У меня ўвогуле пытанне, чаму я не магу ежу. Ежу, напрыклад, вось, блін, нас не зрабіў. Вось. Напрыклад, нельга ежу, якую вы кінулі на касцёр, яна прыгатаваная, і вы не можете яе забраць з сабой. Яна прыгатаваная, і вы павінны з'есці яе зараз. Калі вы не з'едзеце зараз, яна знікне. Так, камяні гэты мы ўжо сабраць не можам, у нас месца няма. Тун-турун-тун-тун. Мы набрали так нормально у всяких мелких рэчаў. Вот камянёў, палак. Ну палак мы усе потратили на место для костак, якое займаю просто до холеры, не ведаю чаму. Ось. А наконт інтэграцыі, ну, наконт таго, што рабіць з аккаунтам, я рэальна... Ну, паглядзім. Я, можа, нешта прыдумаю, можа, у мяне ёсць нейкая магчымасць аўтаматызацыі, не кофе і аб'яднаць з твічом, плюс-мінус. Я не ўпэўнены. На жаль, у мяне так шмат працы, што ў мяне проста няма жадання сядзець нейкай аўтаматызацыі зараз займацца. Ось. Працы хапае. Яшчэ гэта працягнецца да канца жніўня, то бок это яшчэ пару месяцаў, можна далей. Яны там. Мне падаецца, адзін з вогненны. Бачыце, трошечки міргае там далёка? Мне падаецца, гэта адзін з гэтых. Так, ён накіроўваецца сюды. Выключым наше святло. Мне агня там няма. Агонь там ёсць. Ці заўважыце на мяне? Іх там двое. Яго ліхтарык зверху. Як звычайна, яны памяшчаюць ліхтарыкі ў глазніцы чарапоў, якія носяць на сабе. Там хутчэй за ўсё проста галіна, якая за ім, і там насованы чарап. О, сонца выйдзе зараз. Змагацца будзе прасцей. Яшчэ на назву для поінтаў не прыдумаў. Назва-то я спыніўся на дайсах. Гэта будуць дайсікі. Для тых, хто не ведае, у настольных... Куды ён знік? У гульнях па тыпу ДНД настольных ролявых. У іх звычайна выкарыстоўваюцца кубікі. Ну, як, іх проста цяжка называць косткі там выкарыстоўваюцца. Гэта больш правільна, таму што яны не заўсёды кубічныя і выкарыстоўваюцца розных памераў. Напрыклад, 20 сторон. Звычайна кубік это 6 бакоў, правильно? Вось, а для ролевых гульняў патрэбна больш, вам патрэбна больш розных лічб рандомных атрымліваць. О, надвор'е, цудоўна. І адна з такіх это, ну, па тыпу D20, вядомы дайс, то бок яго 20 бакоў. Ось, і можна атрымаць сабе лічбу ад 1 до 20. Я не ведаю, куды гэтая група падзелася. І жа яно ж толькі былі тут. Дзіўна. Ну, добра, ідзем. Я ўсё роўна не вельмі бачу. Дворе такое сабе. Ось, накіроўваемся прыкладна сюды. І так да гэтай варонкі і выйдзем. Я жадаю выкарыстаць гэта, як паставіць як назву поінтаў канала. І яшчэ ёсць вялікае жаданне, каб, ну, дадаць невялічкія узнагароды, якія могуць нешта дадаваць трошкі хаосу, трошкі вось гэтага РПГшнага хаосу, калі ты не ведаеш, што будзе результатам. Ёсць такое жаданне. Гэта дапаможа? Не дапаможа, стало толькі горш. Дакладна, ёсць самая простая ідэя, гэта дадаць гэта да галасавання, то бок вы на ваше галасаванне
можна паўплываць і можна як узнагароду сабе атрымаць за пэўную колькасць поінтаў адразу па тыпу гульню гарантавана на пятнічны стрым, напрыклад, не ведаю, калі вельмі пашасціць, калі не вельмі, то можа вы наоборот просто траціце свае поінты. Вот. Не ведаю, да якіх памераў гэта рабіць, але ў гэтага шмат варыянтаў і шмат што можна з гэтым зрабіць, можна цікавага. Так, яшчэ нічога цікавага не бачу па дарозе. Ну, в прынцыпе, можна хаваць ліхтарык. Не ліхтарык, а запальвалку. Так, пра спёку я не ўпэўнены, што буду стрыміць, хоць здаровы. А ты, калега, стрыміш? Не беражэш сябе? Я хварэю яшчэ дадаткова да гэтага. Я зараз хворы. Я думаў, ужо можа... Пачакайце, гэта вавёрка? Мне ж вавёрка не патрэбна, правильно? Я не буду яе забіваць, я не ждаю. Забіваць просто так, калі мне гэта не патрэбна. Так. А вось яна. Я ж магу тут папіць вады? А не, мне не столькі патрэбна. Вось яна, варонка. Я ўпэўнены, што Цімі намаляваў яе. На жаль, захавацца я не магу, і апошні раз я просто ўпаў. Там унізе ёсць верталёт. Зараз я не ведаю. О, блядь. Мне напужалі. Не жадаеш сустрэцца з маім сябрам? Тактычнай дзідай лётаючай. Баявой. А? Не жадаюць. Добра. Так. Так. Ну, добра, абыдзем. Я жадаю пабачыць гэты верталёт. Я тады не змог яго нармальна паглядзець і ўпаў. Там, чакайце, там падаецца... Я не разумею, але можа гэта мяне падманвае, можа трэба дачакацца, калі сонца будзе вышэй. Бачыце там вось у тым баку, вось, я літаральна зараз туды гляджу. Жоўтае. Мне падаецца гэта нейкі праход, але ён занадта высока над зямлёю. Па мне з гэтага. Так, такульная дзіда. Гэта дзіда, я так разумею, гэта максімальна, да якой я могу праапгрэйдзіць. Я начапіў там і камяні, і нешта яшчэ, і карацей наверх яшчэ і бутылечку молатава. Я не ведаю, як гэта павінна працаваць, але у распрацоўшчыкаў нейкае сваё бачанне аб эфектыўнасці зброі. Нічога дзіўнага. Напрыклад, вось гэта... Я нават не буду аб'ясняць, што гэта такое. Вось. Альбо вот. Глядзіце, я праапгрэйдзіў гэтую сякеру. Ведаеце, што я карыснага дадалося? Пер'я увоткнутыя ў бачыну. Плюс бачыце, на самой сякеры, на лязе, там бачна трошачкі зубоў. Гэтыя зубы дадаюць дадатковыя пашкоджанні і запавольваюць сякеру. Не пытайце, як гэта працуе. А вось гэтыя пер'я, яны паскараюць сякеру. Калі што, каб вы ведалі. Калі вы не ведаеце, не разбіраецеся, я вам усё раскажу. Зараз распавяду, будзеце ведаць. О, прыгожае возера. Это не тое возера, адкуль на мяне... это нават не возера, гэта рака? Мне падаецца, гэта адсюль на мяне вылезлі гэтыя алігатары. Так, мы ўжо галодненькія. Трошкі трэба паесці. Дайце трошкі ягад. У вас ёсць? Не-не-не. Ось так. Нормально. Трэба ягоды збіраць. Курс выживания, карацей, по версии The Forest. Вы падаете на самолете, разбиваетесь и 10 неведом. И они были на древах. Он натурально с древа звалился, по-моему. Еще живу. Бегают яны. Вельмі хуткія, это нават ненармальна. Блять! Напужаў. Да. Алера. Так, невеличкий лагерь.
О, блін, яшчэ ідуць. Калі што, броня працуе шыкоўна. Дагэтуль такая сустрэча і пара удараў адзначала бы, што мне... Усё, пабег? А ты? Добра. Напужалі. Ідзі сюды, давай, пужайся. А! Я жудасны, у меня ёсць дзіда яшчэ. Бойцеся. Добра. Недастаткова далёка збеглі. У гэтага ёсць лорнае аб'ясненне? У гэтай... Што? Гэта сістэма магічнага апгрейду, як так працуе сусвет. У энцыклапедыях бібліятэка на іншым баку выспы. Яно прапісана зорам. Окей, няблага. Ну, добра, калі яны гэта аб'яснілі. Просто гэта ўсё роўна вар'яцтва нейкае. Блин, я так і знаў, што ты прыйдзеш па мою... Ён вынес мне 2 кавалка броні. Колькі вас? Ну што, яшчэ? І ты яшчэ. Давай, ідзі сюды. Мяне на вас усіх хопіць. На жаль, броню я тут вяртаць не магу, мне трэба спаліць гэтыя ўсе трупы. Усё яшчэ думаю, што гэта добрая ідэя змагацца са мной, так? Не. Не. Не, ты не падыходзіш. Не. А ты хуй взяўся. У мяне ўжо энергія ніколькі няма, мне трэба адпачыць. Што яшчэ думаеш? Да вы задзяўблі. Кабзда. Пайшлі паглядзець, блин. Ты яшчэ жывая. Уф. Капец. Гульня просто жесть. Час ад часу просто немагчыма. Добра, што у гэтага усяго ёсць лорная, ну, нейкая база для гэтага, таму што інакш гэта настолькі дзіўна. Што ты ўвогуле? Подушка? А, не, гэта чемодан. О, што адбываецца? Што адбываецца? Пачакайце-ка. Вітаю, ананім. Так. Наконт сюжэта я разумею, што ёсць. Больш за тое, у мяне ўжо ёсць спіс пытанняў. Вялікі спіс пытанняў. Ужо прыкладна пытанняў 10, але проста я не атрымліваю адказаў у гульні. Што за гукі? Гэта вось гэта я зачапіў. У меня пакуль не дае нічога. У мяне яны толькі ўзнікаюць і ўзнікаюць. Ага, вось месца, адкуль яны могуць вылезці. Добра, пакуль давайте агледзім лагер і пойдзем далей, калі што, і захаваемся. Анімэ адбываецца ў сэнсе? Так, ён уже тут даволі даўно. Вельмі даўно. Ён выглядае як адзін з мясцовых? Чамусьці без галавы. Яшчэ адзін такі ж. По выгляду, калі так, ну, глобальна, то ёсць адчуванне, што гэтыя плямёны паміж сабой, ну, яны варожыя адзін аднаму, альбо часткова варожыя. То бок, напрыклад, некаторыя паміж імі не сябруюць, скажем так. Альбо, тут калісьці была моя іншая гіпотэза, што калісьці тут былі мясцовыя плямёны, альбо нешта такое, якія, ну, жылі ў гэтых, у гэтым месцы, якія
на якіх напалі вось гэтае. Альбо часткова яны звар'яцелі і ну, нешта здарылася, карацей, нешта паўплывала. Тут яшчэ ёсць фракцыя, калі гаворыць о фракцыях, тут ёсць фракцыя людзей, як сказаць. Скажем так, хтосьці, можа, паломнікі нейкія, якія выкарыстоўваюць крыжы, ну, хрысціянскія крыжы. Нават знайшлі плот поўны гэтых крыжэй. Хтосьці іх павінен быў пакінуць. Але зноў жа, гэтыя вар'яты мясцовыя, яны выкарыстоўваюць прадметы з іншых культур без, ну, па тыпу як карга-культ. Яны не зусім проста бачаць іх і перавыкарыстоўваюць. То бок крыжы яны маглі таксама ўспрымаць як нешта іншае. Але яны быццам бы выкарыстаны былі на сцяне, быццам бы яны ўсё ж такі разумелі і параніліся ад чагосьці. Гэта незразумела пакуль. Шмат пытанняў. Дзе змея? Не ведаю, дык ты ж майстар па змеям, я ж не майстар. Ты ж змеелоў. Я тут толькі гэта. Табе павінна быць больш бачна, ці ёсць тут змеі ці не. Я пакуль не бачу. Но гэта было бы лагічна, што ў лесе ёсць змея. Тут алігатар ёсць, ну блин, камон. Павінна быць змея. Так, можам вяртацца ў лагер. Нам гэтая варонка нічога не дала ў выніку. Так-то. Давайте пройдзем па беразе. Пакуль будзем вяртацца. Нават можна пайсці вось так. Дзе там мой компас? Компас вось так, вось у гэтым напрамку. Дойдзем да вады. Альбо штосьці такога. У нас ёсць нешта, што можна вяртаць энергіі трошкі. Паесці бы. Ну, у нас толькі... Зараз выйдзем да вады і пойдзем на поўдзень. Агледзім усю гэтую тэрыторыю. О, мне падаецца, тут ужо быў. Крайні раз. У іх няма лагераў на паверхні у гэтых, у канібалаў. Я не бачыў ніводнага. Ёсць толькі вось гэтыя месцы, дзе яны спускаюцца ў пячоры. То бок, я так разумею, яны ўсе пячорныя. Альбо яны жывуць літаральна ў гэтых лагерах, ну, на паверхні, якія я сустракаў. Проста, што яны іх пакідаюць вельмі хутка. Ну, па тыпу, я ніколі не бачыў, каб яны там проста жылі. Яны там адтуль толькі прыходзілі, але як звычайна, там адкуль яны прыходзяць, ёсць яшчэ і спуск у пячоры. І вось у пячорах я бачыў рэальны лагер, але у нас мне адзін толькі прыклад адной пячоры. Яна разумная. Ну так, я бы таксама не высоўваўся, не паказваўся. Вот такія суседзі. Это даволі вялікае дрэва. Тут не толькі каб шмат вось такога памеру дрэў. Адзінае ёсць каля мяне, ну, мой лагер. Плюс я яшчэ ў пары месцаў бачыў, унутры леса. Але гэтае спаленае выглядае так. Можа, яго проста надвор'ем знішчыла, я не памятаю. Амаль дома. На жаль, выхад да варонкі не даў нічога. Калі падумаць, можа, той уваход, і можа гэты верталёт нешта могуць дасць. Але я не разумею, як я магу спусціцца ўніз. Ну, то бок, там не бачна ніякага месца з вяроўкай. Ну, каб, можа, яно і ёсць, проста я не заўважыў. І не той, каб шмат часу ў мяне было глядзець, бо вар'яты навокал. Варыянт другі, гэта спусціцца туды, выкарыстоўваючы танелі. Бо калі там ёсць выхад, вось гэты, які я бачыў, это значыць, што туды да варонкі гэтай выходзіць адзін з танеляў, як мінімум адзін. І гэта можна скарыстацца. То бок мы можам знайсці танель, які вядзе ў самы ніз. Можа, трэба аглядаць пячоры паблізу каля самой варонкі. Чого няма? Нам бы паесці. Давайте рыбу паловім. Хоць час ёсць. Каб зловіць змяю, а трэба думаць, як змяя.
Ну, я абгарэў на сонейку ў гэтыя выходныя. З мяне злазіць скура, ну не тое, каб шмат, але злазіць. Ці гэтага дастаткова, каб пераўтварыцца і пачаць думаць як змяя? О, не тое. Ну, давайте-ка прыбярэм наш компас. Можна яго прыбраць, калі ласка? Не, прыбяры. Это будзе наша ежа на бліжэйшае нормально так дзён. У сэнсе ты не можаш больш рыбу ўзяць. Нават 3, 4. Што? Хутенька бяжым, выкладаем рыбу. Тушыцца. Там 4 рыбы. А колькі я сабраў? 3 атрымліваецца, так? Добра. 3 павесім, пабежим назад. Добра. Бежим. О. Цікаво, як нашому персонажу не... Ну, нормально увогуле. На дворі. Каб думаць як змяя, трэба 2 гадзіны прагляду роліка вожыка за гучкай змяі, якая пазяхае. Я скажу, ну, я гаварыў, можа, там агучкай займаемся зараз пакрыху. І разам з мармолем і яшчэ да гэтага цягнем літаральна ўсіх, да каго можам толькі дацягнуцца. Насамрэч ужо хапае людзей на агучку, на паўнавартасна. Але няма прафесіяналізму, і плюс мы яшчэ робім гэта больш як хобі. Але калі паглядзець, як працуюць Орел і вожык, і ў якой колькасці яны выдаюць матэрыялу, моя павага. Яны вялікія малайцы. Так, добра. Мы прынесем яшчэ 3 рыбы. Так. У нас есть место для одной, якраз можна на тую і забраць. Малаток учора выклаў ролик про горны ровер. Там он горні... Я по типу читаю. Дякую вялікі, проводзіць 1000 на Хайлікс. Я вось прачытаў, я такі, ну, гэта ж не горні ровер, правильно? Гэта ж, ну, просто латинка, гэта горны ровер. Я не паглядзеў відос, я так і не паглядзеў, у мяне не было часу. І не спойлерыце, не гаварыце мне. Але каму цікава, пытанне на адказ, ці горні там ровер, ці ён горный, вы пайдзіце і паглядзіце. Не трапіўся, прачытаў слушна. Окей. Так, варыятаў больш не бачна. І давай, ось, повесіла. У нас ёсць уся наша рыба. Чакаем, можа, пакуль яна прасохне якая-небудзь. Гэта толькі энергію вяртае. Так, наша дзіда. Мне спадабалася, як я яе кінуў, і яна адразу запалілася. Гэта даволі эфектыўна было. Ці магу я яшчэ одну дзіду зрабіць? Так, добра. Далей, як я... Ага, палепшаную не магу. Магу толькі проста рабіць, так? Занесе. А чаму? Толькі 2... Ага, толькі 2 дзіды. І толькі адна з іх будзе з паляпшэннямі зробленая. Окей, я зразумеў. Для гэтага і патрэбна мяшок для дзід. Каб сабой больш пераносіць такіх. Ён адмовіўся перагучваць стоны. Ну, ўсё. Што мы, канцелем малатка?
Так. Ты. Ну добра, я не ведаю, колькі ім патрэбна, каб высохнуць. Яшчэ ў мяне ёсць... А, вось на маёй палкі. Цудоўна, можна яшчэ і костак паскладваць. Іх толькі 3. Ну што, пайшлі шукаць вар'ятаў, нам патрэбны косткі. У нас брані, той адзін велізарны вынес нам 2 кавалкі брані. Толькі ён адзін. А ўсе астатнія за ўвесь час толькі адзін кавалак і знеслі. То бок браня, калі ты не даеш сабе яшчэ біць, яна блакуе поўнасцю ўсе пашкоджанні, пакуль яна не знізіцца да нуля. Таму яе ўзровень лепей трымаць каля 5. Можна хоць максімум, але, ну... Як мінімум 5 ужо няблага. Цікава, якія ёсць тыпы брані ў гульні, таму што косткавая пакуль самая простая, якую можна здабыць, можа іншая лепей. Таму што драўляная, я так разумею, не будзе ніякай, так? Што лагічна было бы, драўляная браня, ну, вельмі простая у тым, каб яе зрабіць. Вось, вы просто скручваеце палкі і вешаеце іх, і ўсё, гэта амаль косткавая браня, і пры гэтым у лесе знайсці сабе замену, замену палкам знайсці, гэта ж, ну, некая праблема. Так. Ось, збираем. Троху сабе папаўняць запасы ежы. Не бачу ні халеры. Оп. Ну, калі ласка. Хоць трошечки. Яшчэ ежы. Гэты кусты не ждаюць мне дапамагаць. Не, нічога няма. Не ведаю. Что тут такое? Трэба будзе паглядзець у гласары і потом зразумець, ці карысна гэта ягоды ці не. Я зараз збіраю нешта. Я думаю, наколькі гэта добра. Ага, усё, мне падаецца, я максимум усё сабраў. А не, усё яшчэ збіраецца. Што гэта? Snowberries. Окей, я не ведаю, што гэта такое. Блин, баш не халя. Пошли назад. Робіш драўляную броню, на цябе пачынаюць паляваць бобры. Ну, так, небяспечна. Але, калі сабе зрабіць невялічкі мяшочак са скурай зайцатруса, то на мяне пачнуць паляваць змеі. Я ж тады ўвогуле буду заклінацелем, чараўніком змей. Яны ж за мной поўзаць паўсюль будуць. Так. У нас ужо... Я спадзяюся, высохла, так? Хоць штосьці з вас высохла, я не ведаю, як вас адрозніць. Ты сухая? Не, ўсё яшчэ не. Ты. Ўсё яшчэ не. Ну, добра. Давайте тады... Ты. Бягі сюды. Оп. Б'ю па адной, трапіў у іншую. Куда другая падзелася? Не бачу. Так, мы замерзаем. Давайте сховаемся просто у хаце. Хаваемся яшчэ заодно і, можа, пропустим час. Так, добра. У нас есть трошки мяса. Ну, запаливайся. Угу, уже неплохо. 2 кавалки мяса. Буде невеличкий шашлычок. Я не ведаю, апошнім часам яны штосьці перасталі прыходзіць да лагеру. Я не ведаю, штосьці змянілася альбо не. У нас же літаральна тыя ж самыя умовы, як і было. Неяк я адчуваю сябе ў бяспецы ўжо. Можа, і тое, што я іх забіў да вялікую колькасць, яны такія, ну і он нахер, не пойдем да яго. Таму што яны нават блізка да лагеру не праходзілі зараз. О, можна паесці. Нарэшце.
Ну. А воды попить? Такой. Так. Яшчэ. Так, даведка. Вось гэтая чорная ў цэнтры. Гэта амаль у цэнтры мапы. Так, гэта яно і ёсць. Гэта вось гэтая варонка, яна ў цэнтры самай мапы. Блін, ну тады яна абавязкова павінна быць вельмі важным сюжэтным момантам, калі яна так літаральна ў самым цэнтры. Чарапах нельга зрабіць. А я вось не ўпэўнены. Чарапахі? Тут же няма ніякай штукі праверыць па тыпу да таго, як ты заб'еш мільён на жывёл. Трэба спачатку ўзяць усё забіць, а потым толькі зразумець, што яно мне не патрэбна. Пайшлі за чарапахамі, праверым. Калі што, зробім сабе яшчэ одно месца, дзе будзе вада набірацца. Можа быць карысна, калі некалькі дзён вады калі дажджа няма. Я бачу, яны наступаюць у лес. 4 штукі. Спадзяюся, што не больш. Ну што вы там, суседзі? Збеглі. Перабраліся далей. Чарапахі тут вылазілі на берег. О, тут ёсць. Набралося вады. Чарапах толькі не бачна. Саміх. Чарапахі. Добра. Разумныя. Вырашылі не вылазіць. Так, што мы можам яшчэ даследаваць? Можам вяртацца да самалёта тэарэтычна. О, чарапаха. Яшчэ адна. Што за мною? Вы на мяне палюеце? Альбо што вы робіце? Уп. Я не ведаю, ці патрэбна гэта. Ты ж, ё-маё, якая ж ты гульня мерзкая час ад часу, а? Так. Вось оно ёсць. Я магу выкарыстаць яе як што? Як абарону? А навошта яе карыстоўваць? І ўсё, зразумеў. Гэта не шчыт. Гэта як... Ну, пачакай-ка. Оу! Окей, будзем трымаць пры сабе. Ну-ка, гульня. Окей. Цікава. Ну-ка, саночки наши. Уи! Ну, няблага. Няблага, я лічу. Я не ведаю, чым мая карысць у гэтым. Але ж. Это вельмі важны, мне падаецца, тактычны прыём. Яны збягаюцца ўсёй толпой, ты такі уи! Не? Уи! А! Упс. Ну, будынак мы з гэтага не пабудуем, але карысць ёсць. Добра. Так, трэба... Я пра свой плот ужо і забыўся то нават. На жаль, мне чат адключыла. Дайце мне момант. У мяне сёння нешта... Ну, з галоўным комп нармальна ўсё, а вось ад чата ноутбук трошки адключаем, на жаль. Там, калі што, не бачу каментароў. Так, рыба. Вось, усё, мне падаецца, яна ўся высохла. Я не магу... ну так, я ж толькі 3 магу насіць. Добра, тады мяса. Вешаем, будзе на замену. Усё яшчэ няма, калі што, чата, таму трымайцеся там, трымайцеся.
Все, без панікі. Я не бачу, што вы пішаце, але ўсё будзе ў парадку. З дрэвам нічога не змянілася. Ну, добра. Яны даволі перасталі мяне тут увогуле турбаваць. Можа, яны рэальна проста баяцца гэтага дрэва і не жадаюць сюды савацца. Спадзяюся, што так. І высока. Сонейка даволі высока. Давайте пойдзем яшчэ трошкі дрова наробім. Падаецца, я хернёй займаюся, калі шчыра. З гэтымі, з сваім плотам гіганцкім. Але мне хацелася нейкае бяспечнае месца, дзе я магу быць. І мяне не з'ядуць уначы. Зараз, насамрэч, абарона больш эфектыўная стала ад гэтага самага, ад маёй брані з касцей. А для гэтага мне плот не патрэбны. Неблага было бы пабудаваць яшчэ можа гэта самае. Ну, яшчэ больш пастак, каб бойку з ворагамі не трэба было мне рызыкаваць падчас бойкі з ворагамі. Ось яшчэ перасоўваюцца далей. Я спадзяюся, стрым яшчэ ідзе, таму што інтэрнэта няма на ноутбуке. Я спадзяюся, гэта... Слухайте, дайте проверю. Не, я показываю, не, все нормально. Это проблема ноутбука. А что за мне так? Дайте мне момент, я спробую вертать чат себе. Ёсть, чат вертаўся. Нібыта лінк. Так, вельмі падобна. Я, на жаль, ўсё яшчэ не гуляў у Зельду Breath of the Wild. Я вельмі жадаў на момант яе выхада. І нават ужо выйшла там як паўнавартасная другая, не другая частка, як DLC, такое вялікае, не ведаю. Падчастка, карацей. А ось, і я ўсё яшчэ прапускаю ўсё шчасце. Бо ў мяне няма самага Nintendo Switch. І нешта на эмулятары мне няма вялікага жадання гуляць. Не ведаю чаму. Так. Новую планету Малп? Не глядзеў, на жаль. Я думаю, што я буду адставаць ад увогуле сусвета на бліжэйшыя пару месяцаў за вялікай колькасці працы я буду адставаць ад усяго. Я нічога не пагляджу. Нічога, пагуляю толькі, можа, на стрымах, і ўсё. І ў мяне... адукаванасці мае скончыцца. Я буду як пячорны чалавек, як гэтыя вось вар'яты канібалы. Такой, шо, дзе? Дыскі можна выкарыстоўваць як ежу. Вось добрае пытанне. Гэта рэмейк ці працяг? Бо я прапусціў... Я атрымаў сабе вялікае задавальненне адносна не так даўно. То бок год, можа, 2 таму. Я паглядзеў поўнасцю новых вось гэтую планету Малп. Скажем так, не старыя, а вось новыя, якія з 2010 года пачаліся, альбо нешта такое. Я поўнасцю праглядзеў усю серыю, там 3 часткі, атрымліваецца, было пакуль. Акрамя вось новых. І мне вельмі спадабалася. І справа ў тым, што я не глядзеў дагэтуль. То бок для мяне гэта было шчырае, проста вось цалкам паглядзеў. Ось. Даволі кайфова. Для тых, хто не глядзеў, рэкамендую. Такі вельмі неблагі... Вельмі неблагая стужка. Усе 3. Я не скажу, што нават якая нейкая спадабалася мне больш, чым іншая. Яны хутчэй проста цікавы сусвет. Ён уже на гэта на планету Малп, мне падаецца, колькі фільмаў ужо 10 існуе? Можа 10, я пераўвялічу. Мне падаецца, серыялы былі яшчэ, такога яшчэ. Першы ж, па-моему, 10 у 80-х увогуле выйшаў. Нешта такое, можа, нават раней. Гаварыш. Это 11. То бок я сур'ёзна, не жартуеш?
Ну, просто я з голови взяв лічбу 10. Я докладно, это не гарантовано. Калі гэта літаральна я трапіў у десятку, то я просто я не ведаю, я чараўнік. Так. Першая 68, ось настолькі я промахнуўся. Мне падавалася, пачакай, калі на 68-га яна амаль 100% чорна-белая, не? А, не, тады маглі... Так, там былі тэхнікі фарбаваць стужкі пасля выхаду. Куды вы бяжыце? Новая трошкі фармацыя ў іх. Ты нейкі незвычайны? А, ён з агнём. Можа, той баіцца агня. Можа, яны некаторыя з іх баяцца агня? Добра. Але ён даволі бледны, ён хутчэй за ўсё зноў жа з пячорных. Чаму той бег ад яго? Яны проста вельмі дзіўна перасоўваліся. Адзін з іх быў наперадзе, а другой ззаду. Так, я зразумеў, мы усе брудныя, пойдзем у вадзічку, трошкі паплаваем. З нямымі акторамі, да ладно. У 68-м ўжо было аўдыёзапіс. Калі гэта паўнавартаснае кіно, то няма ніякай праблемы. Ну, па тыпу, там хутчэй пытанне колеру. Я зноў выглядзела першыя два. Першы спадабаўся, а ў другім малпы былі нашмат больш харызматычнымі, чым людзі. Мне падаецца, у гэтым быў сэнс. Ну, па тыпу, як працяг гісторыі іх эвалюцыі. Тое, што яны сталі больш людзьмі. Сэнс жа некаторых частак увогуле планет малп і, ну, арыгіналаў у тым, што людзі гэта, ну, па тыпу пачвары такія, па тыпу проста мясцовыя. А вось малпы гэта развітая цывілізацыя. І то бок, калі працягваць гэтую ідэю, то мне падаецца якраз такі тое, што ў пэўны момант малпы становяцца больш харызматычнымі за людзей, актораў, гэта мне падаецца якраз падкрэслівае гэтую ўсю, скажем так, падыход і выгляд. Я толькі нейкі стары паглядзеў, а новы не глядзеў, бо трэйлеры не падабаліся. Мне таксама не спадабаліся трэйлеры. Я скажу шчыра, я прапусціў поўнасцю ўсю новую серыю, таму што мне не падабаліся трэйлеры і мяне не зацікавілі аніяк. Ну, па тыпу, ну і што? Ну, зноў перасказаная гісторыя, якой ужо да халеры гадоў. Але стужка вельмі, вельмі добрая. Вось. Зноў жа, не трэба чакаць нешта па тыпу вау-вау, а паглядзець рэкамендую. Так, прыцягнем зараз гэтых яшчэ дроў на базу. Працягнем рабіць плот. Трэцяе самае маштабнае, самае візуальна прыгожае. Спадзяюся, нова не горш будзе. Так, ну, як і звычайна з усімі стужкамі, першая больш лакальная. Вось, нягледзячы на тое, што яна файная і прыемная така на лакальным узроўні даволі. Вось. То астатнія ўсё даюць пакрыху павялічваюць маштаб, але пры гэтым не ламаюцца, ведаеце, як з некаторымі стужкамі бывае, калі яны атрымліваюць больш бюджэтаў, яна быццам бы страчвае нейкі сэнс увогуле. Ну, па тыпу, яна проста становіцца прыгожай і ўсё. У мяне такого адчування ад планеты малп не было, на здзіўленне. Там трошки ёсць такого, я думаю, можна, калі прыглядзецца, то там і такое ёсць, але гэта не трапіла мне ў вока моцна. Так, ну, у нас амаль гатова. Ну, як? Ну да, амаль гатова. Там яшчэ будаваць і будаваць. Я нават не ўпэўнены, калі я дабудую, што мае сэнс пераносіць лагер. Гэта быў плюс-мінус мая, ну, па тыпу, месца, дзе я магу замацавацца часова.
сэнса гэта не назаўсёды зусім. План быў такі: зрабіць бяспечнае месца, пачаць даследаваць востраў. Бо паглыбляцца ў яго я тады не ведаю, адкуль небяспеку чакаць. Тут я хоць адрэзаны да ўсяго магу апынуцца. Што там на востраве? Я каля гэтага вострава, але я не праверыў усё яшчэ. Давайте, пакуль ноч не настала, хуценька спусцім. На конт хуценька спусцімся. Пум-пурум-пум. Ой. Ауи! Ау. Добра, гэта не здымае пашкоджанне ад падзення. Давайте дабяремся туды, паглядзім, што там. І ўвогуле у нас там... мы не можам інвентаром карыстацца, калі плывем. Добра. Я ў дзяцінстве прачытала кнігу, яна пакінула дзіўнае ўражанне. Я скажу, мне падаецца, з планетай Малп гэта нармальна. Ну, у сэнсе, што яна дзіўная. То бок, калі вы жадаеце сабе нейкага файнага адпачынку, ну, у сэнсе таго, што вы нешта цудоўнае паглядзіце. Вось, напрыклад, альбо нешта з вялікай загадкай, як возьмем, напрыклад, The Invincible гульню, так? А за вами ідзе вось гэтая загадка на працягу ўсёй гісторыі. Вы чакаеце, чым гэта скончыцца. Планета Малп — гэта працэс. Гэта па тыпу глядзець сэнс у тым у моманце, скажем так, а не у падарожжы, а не ў канцы. Там няма ніякай вось загадкі, яна проста не існуе. Мне падаецца, мы не даплывем тогда вострава гэтага. Конечно, нічога тут кусаць не збіраецца, не? Серыйны забойца. Я толькі што атрымаў ачыўку. Падчас сінглплеера забейце 100 канібалаў. Якога хера? Які канібал тут толькі што памёр? Яны не зломяць плот? Я спадзяюся, не. Я не ўпэўнены, як гэта працуе. Ну, наконт плота. Я яго будую, але сэнс яго я не вельмі разумею. Раней я думаў, што ён мяне поўнасцю абароніць ад іх, таму што яны, ну, не могуць жа яны пераскочыць праз яго. Потым я ўбачыў, як яны лазаюць. Яны лазаюць на дрэвы на хуткасці з такой жа, як і яны і бегаюць. А гэта значыць, што яны падымаюцца на такія штукі без праблем. Я ўвогуле не вельмі разумею, чым сэнс тады плота. Так, мы выбраліся. Не то, каб я нешта шмат бачу, давайте поедем. Ага, одна з рыбаў не высушылася до конца. Я яе падабраў, але яна нічого мне не дасць. Праблема. Гэта нейкі стары драўляны карабель. Тут ёсць нават стрэлы. Дзіўна. Вітаю, чарапаха. За стары драўляны карабель. Што тут робіць? Як даўно з гэтым востравам альбо паўвостравам нешта не так? Ну, скажем так. Я паглядзеў. Карысці ад гэтага я не бачу ўсё яшчэ. Тоже нічога не бачна. Добра. Ну, атрымліваецца, можна плыць назад. Я думаў, што тут можа вось гэта як патапачастка карабля нейка, але гэта стары драўляны карабель і ўсё. Больш нічога. Якім я нават ні халеры не бачу. Толькі пару стрэл знайшоў. Ну нічога, паплылі назад тады.
О, яшчэ і нож пачынаецца. Непрыемна. Слухайте, давайте я сабе разобью невеличкий лагерь тут. Мне падаецца, у меня там ёсць дастаткова ресурсаў. Я сабе літаральна просто тент невеличкі пастаўлю. А, ён не так робіцца. Ось так. Чаму ён? Што за дзівоснасць? А, это не то. Вось гэта. Часовыя. Колькі палак патрэбна? Ну, не то. Вось гэта. 14 палак. Колькі у мяне ёсць? Ніколькі, 0. Угу. Што робім? Мы замерзаем і хутка страчваем энергію. Плывем. Выбор невялікі. У цемры. Под дажджом. А толькі маркеры дапамагаюць арыентавацца, дзе мы ўвогуле. Там рэзка з'явілася святло над маім лагерам. А, гэта месяц. Усё зразумеў. Я такой, блин, что там за святло? Можа, гэта ворагі? Ну нічога, месяц трошки дапамагае арыентавацца. Мы вельмі далёка. Оу! Якога хера? Я чуў гук. Быццам бы чалавека нейкі каля мяне. Просто цемра абсалютна. Ау! Што адбываецца? Окей. Я не разумею, што мяне забіла. Ну, мы захаваліся, мне падаецца, перад тым, як я пайшоў. Давайте на гэтым сёння скончым, бо я сёння шмат доўга не працягнуў бы ў любым выпадку. Я нават думаў скончыць трошкі раней. Ось, бо стамляюся вельмі хутка з таго, што прыхварэў. Ось, таму так, я жадаю вам добрага вечара. Я зараз пашукаю, на каго вас адправіць. І я не ўпэўнены, мне падаецца... А, не, сёння багема не будзе, так, наколькі памятаю. Добра. Заўтра будзе. Магчыма, персона, магчыма, нешта яшчэ. Гэта будзе залежыць літаральна ад майго самаадчування. Я не ўпэўнены, што я магу штосьці нармальна пацягнуць. The Forest быў абраны літаральна ў апошні момант. Вось. Я бачу зараз, што Эріка гуляе у... Што? Я нават не магу гэта выгаварыць. Дайце я зазірну. Ага, окей. Яшчэ нешта дзіўна ЛСДшнае. Давайте я вас да Эрыкі накірую, бо даўно Эрыку не бачылі. Ну, я не бачыў. Таму давайте перайдзем да яе. Эрыка і куткі і новы ватафака БЛР? Пачакайце-ка, так у мяне ёсць ватафака. Нешта здарылася з папярэднім аккаунтам? Можна, ласка, даслаць новую назву аккаунта? Ось, я пакуль не буду адпраўляць рэйд, бо я зноў... А, добра. Не, просто ў мяне не паказваецца яго зараз. Вось што мяне бянтэжыць. Адправка і ласка назву. Дзякую вялікі. Я тады сабе захаваю яшчэ, таму што мне зараз яго няма онлайн. Ну, добра. Я вас перадам і куткі. Ой, куткі. Эрыкі. Ось. Вам жадаю добрага вечара. Эрыка. Абрана. Адпраўляй рэйд.